Господарства, вітаем у спецыяльным выданні студыі Белсат. На Белсаце, прысвечаным вызваленню беларускага журналіста і актывіста Саюзу палякаў у Беларусі Анджэя Пачобута. З вами працуюць Віталь Бабін і моя калега Юлія Лабанова. Сёння цягам гадзіны мы будзем, канешне, сачыць за тым, як развіваюцца падзеі, ну і перадусім пра умовы вызвалення вядомага журналіста і пра тое, як, уласна, адбылося гэтае вызваленне, як адбылося, безумоўна, гэты абмен затрыманых у фармаце 5 на 5, якім абмяняліся Беларусь і Польша і якія правялі на мяжы дзвюх краінаў. Пры гэта, уласна, паведаміла Белта, прапагандысты заявілі, што аперацыя сталася кульмінацыяй складанага і працяглага перамоўнага працэсу. Сярод вызваленых беларускіх палітвязняў манах-кармеліт Гжэгаш Гавел, яго вінавацілі ў нібыта завалодванні сакрэтнымі планамі вучэнняў «Захад-2025». Пра Пачобута Белта паведамляе, што яго улучылі ў абмен з улікам асабістай просьбы да Лукашэнкі з боку маці вязня і Анжэлікі Борас. І раней сёння адмысловы пасланнік прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі ў справе Беларусі Джон Кол правёў у Варшаве шэраг сустрэчаў, у тым ліку з прэзідэнтам Польшы Каралем Наўродскім і міністрам замежных спраў гэтай краіны Радославам Сікорскім. Ні Кол, ні польскія ўлады зместу гэтых перамоў не каментавалі. Ну, хацелася б адзначыць, што вельмі важная падзея сапраўды не толькі для беларусаў, але і для палякаў, бо Анджэй Пачобут, гэта польска-беларускі журналіст, адзін з лідараў Саюзу палякаў у Беларусі, ён стаяў на варце абароны правоў чалавека і хіба адным з першых вяртаў гісторыю польскага руху супраціву і вяртаў старонкі гісторыі, звязаныя з арміяй краёвай і не зусім простыя лёсы палякаў, якія жылі на ўсходзе Беларусі. На экранах акурат бачым вось гэты першы фотаздымак пасля вызвалення Анджэя Пачобута на мяжы. Асабіста яго сустракаў прэм'ер Польшы Дональд Туск. Яны абмяняліся вітальнымі словамі. Дональд Туск прывітаў Анджэя Пачобута на свабодзе. Дарэчы, Пачобут у гэты момант трымаў беларускі пашпарт, і падчас гэтай размовы першае слово Анджэя Пачобута, як перадае польскі прэм'ер у сваёй сацыяльнай сетцы X, я хацеў бы вярнуцца ў Беларусь. Дакладней, было так, што прэм'ер вітае Анджэя Пачобута з вызваленнем з беларускай турмы, а Пачобут пытаецца, калі ж я магу ў тую Беларусь вярнуцца. Калі захочаш, адказвае прэм'ер, бо ты вольны чалавек. Ну і таксама варта адзначыць моцную і трывалую пазіцыю гэтага чалавека, гэтага журналіста, гэтага грамадскага актывіста. Ён заяўляў пра тое, што ніякае памілаванне ніколі ён пісаць не будзе. Ён свядома пайшоў на тое, што хіба яму відавочна прыйдзецца прайсці праз больш складаныя ўмовы зняволення, чым іншым вязням, але ягоная пазіцыя была для яго вельмі важная. За кратаў паступала інфармацыя пра тое, што Анджэй Пачобут патрабаваў лекаў, якіх не атрымліваў, і згадваем сітуацыю з Анжэлікай Борас, якая атрымала магчымасць пабачыць Анджэя Пачобута за кратамі. Яна распавядала, уласна, пра складаны стан ягонага здароўя. Нягледзячы на гэта, ўсё ж такі Анджэй трымаўся, і для яго вельмі важная была ягоная пазіцыя, вельмі важная была праца, якую ён рабіў, маральны выбар і праўда, якую ён хацеў распавядаць пра герояў арміі краёвай, пра удзельнікаў антысавецкага руху на Беларусі. Кадры, якія вы зараз вось бачылі, это акурат кадры, дзе адбыўся гэты абмен паміж рознымі людзьмі, і ў гэтай аперацыі, як заяўляецца, удзельнічала адразу некалькі краінаў.
Пачобута вызвалілі і адвезлі вось акурат на пункт пропуску перароў Белавежа ў Белавежскай пушчы. Гэта пешаходна-роварны пункт пропуску. Акурат там, у прынцыпе, і адбылася гэтая аперацыя. 10 грамадзянаў розных краінаў вызвалілі. Беларусь і Расія вызваліла 3 грамадзянаў Польшчы і 2 грамадзянаў Малдовы. Пакуль што, канешне, эта інфармацыя, я так разумею, будзе удакладняцца, бо сам Анджэй Пачобут, як вядома, мае беларускае грамадзянства. Ну, а сярод грамадзянаў Польшчы маецца на ўвазе вось акурат Анджэй Пачобут, і сярод вызваленых таксама былі грамадзяне Беларусі, якія выконвалі асаблівыя заданні на карысць КДБ Беларусі. І гэта людзі, якія былі абвінавачаныя ў Польшчы у сувязях са спецслужбамі Беларусі і асуджаныя за шпіянаж. І лёсам гэтых людзей на ўсіх гэтых этапах акурат на асобым кантроле будзе знаходзіцца у Александра Лукашенка. Так, прынамсі, паведамляюць дзяржаўнае інфармацыйнае агенцтва Белта, а таксама дзяржаўнае выданне СБ «Беларусь сегодня». Я таксама хотела бы коротко нагадаць, што ў 2023 годзе Анджэй Пачобут пачуў вырак. Это было 8 гадоў пазбаўлення волі ў папраўчай калоніі узмоцненага рэжыму. І сёння, нарэшце, Анджэй Пачобут на волі, павітала яго з вызваленнем і Святлана Ціханаўская, абраная прэзідэнтка Беларусі, кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету. Анджэй Пачобут на волі. Это вялікая радасць для ягонай сям'і і для ўсіх нас, тых, хто падтрымліваў і чакаў Анджэя ўвесь гэты час. Ён правёў за кратамі больш за 5 гадоў, толькі таму, што не адмовіўся ад праўды і сумленна пісаў пра тое, што адбываецца ў Беларусі. І, канешне, ягоная стойкасць, годнасць і непахіснасць сталі прыкладам для нас усіх. Я шчыра радая за Анджэя і ягоных блізкіх, якія вытрымалі гэты цяжкі шлях. Я ведаю, колькі сіл і чакання стаяць за гэтым. І, канешне, я дзякую ўсім, хто змагаўся за яго вызваленне. І перадусім кіраўніцтву Польшчы, ЗША і нашым еўрапейскім партнёрам. Мы памятаем пра ўсіх, хто ўсё яшчэ знаходзіцца за кратамі. І мы працягваем, пакуль кожны з іх не апынецца дома, побач з роднымі. У студыі з намі з'явіўся Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік. Добрый дзень, добрыя навіны, Віталь. Добрый дзень, хочется сказаць, вельмі шчыра. І не часта такая магчымасць, менавіта, калі наша традыцыйнае беларускае вітанне адпавядае падзеям гэтага дня. Так, сапраўды, Віталь, яшчэ ў лістападзе ты чакаў, што Анджэй Пачобут можа быць вызвалены. І сёння гэта сталася нечаканым. Перадусім, гэтаму папярэднічала сустрэча Коўла і міністра Сікорскага. Ці для усіх нас, у тым ліку для цябе, гэта было нечаканым, гэтае вызваленне? Ну, калі ўжо сустрэлся Коул, уже такія думкі з'явіліся, і што можна ўжо казаць, ну, нейкім сэнсе аналітычна ці каментарыйна пра гэта, што вось бачыце, Лукашенко, ён па вялікім рахунку слухаецца толькі амерыканцаў. Нават в такой справе, якая б здавалася, ну, чыста беларуска-польская, ён не захацеў вырашаць гэтую справу без удзелу амерыканцаў. І калі Коул сустракаўся ўжо у Варшаве з Тускам, то стала зразумела, што вот менавіта да гэтага, напэўна, ідзе. Таксама можна сказаць, што, памятаеце, калі мы рабілі там прагнозы, здавалася, што сапраўды ў лістападзе ўсё будзе, але сарвалася, і тады мы казалі, аказаў, што явна, што Лукашенко не хоча Пачобута адпускаць, ну, в нейкай агульнай там партыі палітвязняў. Ён лічыць яго такой асаблівай прынадай, асаблівым сваім, ну, здабыткам, што менавіта ён будзе адпускаць яго персанальна. Гэта будзе нейкая справа, і тады ўжо стала зразумела, што ніякія там памежныя пункты, ніякай чыгуначнай зносіны не будуць тут фактарам, а фактарам будзе нейкі абмен. І вось мы бачым абмен, мы бачым, што тут і малдаўскія грамадзяне, так сказаць, і расійскі грамадзянін, што кажа пра тое, што ў гэтай ўсёй камбінацыі удзельнічала, безумоўна, і Расія. То бок самому Лукашенко, натуральна, што хвалявацца там за нейкіх расійскіх і малдаўскіх грамадзян. Явна, што Расія яму кажа, ну, раз ты там вядзеш перамовы, вызвалі нашых людзей, якія нам важны. І гэтым Лукашенко адначасова і зрабіў такую, ну, скажем,
паслугу России, такую ласку России, за якую ён будзе патрабаваць і прасіць себе, глядзіце, я дзеля вас стараюся, будзе патрабаваць дадатковых бенефіцаў і адначасова паказала сваю лаяльнасць. Бачыце, якія, не гледзячы на тое, што вось я там з амерыканцамі, з палякамі веду нейкія перамовы на самой жа справе. Я ж вашых расійскіх грамадзян вызваляю, я ж на вас працую. Гэта вось ён дадатковыя козырысці ў размовах з Масквой вот такім чынам, безумоўна, выбівае. Таксама ведаем, што ўжо вызвалілі ў гэтым абмене 5 на 5 Буцягіна, расейца, якога называюць расійскім гісторыкам, але праўдападобна, што больш ён нейкую істотную ролю адыгрывае, калі ён удзельнічаў у абмене. Наколькі ўвогуле раўнацэнны такі абмен Анджэя Пачобута і вось манаха на, магчыма, ўсё ж такі нейкіх на вот дадзены момант мы не ведаем все 10 прозвішчаў, так, 5-5, мы аперуем только то, што... Ці гэта адзіная умова абмену, або мы пачуем яшчэ пра нейкія саступкі з боку Польшчы? Не, думаю, тут все, тут будуць прозвішчы на прозвішчы, і, безумоўна, для Польшчы, якая тады вось восенню мінулого года вырашыла дзейнічаць праз там больш актыўна праз всякія памежныя перамовы там з мігрантамі, і уперлася з Беларусі, офіційна Мінск уперся, што гэта не будзе падставай. Да, вот памятаем, Польша адкрыла той самы памежны пункт Бабровнікі, але таму і всім здавалось, што Пачобут будзе вызвалены. Не, Лукашенко уперся. Я думаю, якраз в гэты момант Расія попросила яго абменьваць, так сказаць, все-таки не на нейкія памежныя пункты, а на канкрэтных грамадзян, патрэбных Расіі. І пра гэта фактычна ў паведамленні афіцыйных беларускіх асобаў, пункт 1, там сказано, што да нас звярнуліся дружелюбные нам державы, тут маецца на ўвазе России, напэўна, в пэўным сэнсе США, которые попросили вось у гэты абмен включыць тых ці іншых асобаў. Так што можна сказаць, што навряд ці мы пачуем пра некае тут заняццё санкцыяў ці нешта іншае. Гэта будзе чыста вот людзі на людзі, але для польскага цяперашняга ўрада, безумоўна, гэта вялікая палітычная перамога. Як ведаеце, свой час там Обама злавіл, дакладней, забілі Бен Ладена, гэта была для Обамы, хаця ясна, што вся амерыканская машына дзейнічала і да гэтага, але пры гэтым прэзідэнце гэта было зроблена. Так што і в польскай прэсе, в польскай памяці застанецца, што менавіта пры гэтым урадзе был вызвалены Пачобут, і безумоўна, што ўжо польскія афіцыйныя асобы не маглі упусціць такой магчымасці, калі ўжо пайшлі нейкія перамовы, яны разумелі, што зацягваць яшчэ на там 1,5-2 гады гэтую гісторыю, не толькі з гуманітарных прычынаў, але, безумоўна, і з палітычных прычынаў гэта небяспечна, а лепш дабіць гэту тэму, каб атрымаць адпаведную павагу, скажем так, палітычныя плюсы ад сваіх грамадзянаў. А можа быць, тут акурат так супала ўсё, што акурат быў прызначаны спецпасланнік Дональда Трампа Джон Кол, з якім акурат такі Варшава і змагла давесці гэтую справу до канца. Менавіта гэта могло б адбыцца ў любы іншы момант, але менавіта вось збег такіх абставінаў, так, паўплываў на гэта. Ён даўно быў адносна прызначаны, але менавіта відавочна, што Менск стал его подключаць не толькі да ўласна беларуска-амерыканскіх адносінаў, а да адносінаў з сваімі суседзямі. Мы бачым, што Кол сустракаўся з літоўскімі чыноўнікамі і стал прасіць Літву неяк спрабаваць наладзіць дыялог з Беларусю. І тут, калі менавіта відавочна праз вмешальніцтва Кола все гэта развязалася, бо, відаць, да гэтага афіцыйна Менск упіраўся і не хацеў, так сказать, ісці на нейкія саступкі. А калі ўжо прыцягнулі Кола, то вось перад амерыканцамі, перад Трампам, в асобе Кола ў дадзеным выпадку, Лукашенко гатовы саступіць. І он гэтым кажа амерыканцам: глядзіце, вот пытанне не рашалася, як только вы подключиліся, все адразу вырашылася. Глядзіце, як з вами у мяне атрымліваецца весці дыялог. Цэніце гэта, давайте далей пра што-нибудь весці размову, давайте падыходзіць до того самого биг-дила, великой дамовы, про якую мы говорим. Запрашайце мяне в Мар-а-Лаго, в Америку, я там с Трампом поговорю, и все у нас будет чики-чики. Можа, акурат бы зараз прыдалася нам прэсавая канферэнцыя, на якой выступілі Джон Коул і Радослаў Сікорскі. Я попрасіў бы акурат зараз паслухаць Джона Коула, які уласнага... Альбо давайте на пачатку... На пачатак Радослава Сікорскага, што ён назваў акурат вызвалення Пачобута прыкладам выдатнага польска-амерыканскага звязу.
Poczobut nie jest jedynym. Анджэй Пачобут не адзіны вызвалены паляк, але ўсе мы ведаем, што ён сімвал прыхільнасці да польскасці, а таксама свабоды медыяў і журналістаў. Гэта доказ адзінства і дзейнасці польскіх інстытутаў у абароне прадстаўнікоў польскай меншасці ў Беларусі. Гэтыя справы ў сферы інтарэсаў усіх палітычных сілаў у Польшчы. Мне здаецца, што гэта дзень, у які ўсе палякі, усе польскія патрыёты павінны радавацца гэтаму поспеху. Гэта таксама доказ таго, што паслядоўныя дзеянні міжнароднай супольнасці у гэтым выпадку пад кіраўніцтвам Злучаных Штатаў прыносяць вынікі. Польшча будзе працягваць супольныя намаганні дзеля вызвалення ўсіх палітычных вязняў. Ну вось адметна, што Туск робіць акцэнт усё ж такі на працы польскіх палітыкаў, польскіх службаў у той час, як, напэўна, спецпасланнік Трампа ўсё ж такі нават падзякаваў Лукашэнку за ўзаемадзеянне. Ці не адчуваецца тут нейкай барацьбы ў тым, чыіх намаганняў? Нормальная политика. Я, до речи, про это хотел сказать. Мы бачим, я уже, рыхтуючись до эфира, поспел поглядеть и твиты Коула, и твиты Туска. Коул каже, что американская администрация с допомогой польских, так сказать, сяброў вот зрабіла гэта. Ну, тут скажа, что мы, польские кіраўніцтва, с допомогой американского посланника зрабілі гэта. Это уже, тем больше, калі настаяць побач, не так это уже важно. Ясно, что зараз, як мы бачили, вот Туска, как раз то, что он казал. Ён звяртаўся менавіта да сваёй внутренней аудитории. Не Дональд Туск. Ну, Сікорскі, а Туск зараз, они звяртались за свою внутреннюю аудиторию менавіта, что гэта поспех, что это вызваление менавіта не просто беларускага журналіста, а менавіта дзеяча польскай меншасці. І тут можна сказаць, што якраз Туск сказаў пра гэтыя першыя словы, які Анджэй Пачобут сказаў падчас сустрэчы. Он сказал, калі змагу вярнуцца ў Беларусь, то адказаў, ну, паглядзім, маўляў, але гэта падкрэсліва, наколькі польскі актывіст Анджэй Пачобут з'яўляецца беларускім патрыётам, ён ніколі не хацеў. Я думаю, якраз мы даведаемся ад яго, але, ну, мне здаецца, дастаткова відавочна з таго, што нам паступала за гэтыя гады, што ў розных варыянтах вызвалення яму, відаць, прапановвалі з'ехаць, і ён доўгі час не пагаджаўся на гэта. Ну, пра гэта Анжэліка Борыс гаварыла, калі яна з ім сустракалася. Ён не хацеў быць выдварены з Беларусі. Вось, ну, зараз все-таки, відаць, гэта ажыццявілася, паколькі іншых варыянтаў ужо не было. Ну, але менавіта можна сказаць, што гэта поспех, безумоўна, для польскіх палітыкаў. І мы таксама ж каталіцкі, ну, монах, Кармеліт. Джегаш Гавел, вот трошки прозвище забыл. Так само был вызволены, который, ну, просто абсурдно был арыштован, нібыта за то, что он нечто там шпионил за вучениями Захад-21 карате. Ясно, что улада белорусская взяла закладников польских, но теперь, я так думаю, вызволены будут вот в этой 5 человек, которых мы не все ведаем, ну, большасць тых людей, которые были наибольш важные для Польши. Так что, ну, можна таксама сказаць, што за апошнія дні, нават тыдні, не было ніякіх істотных, ці нават амаль на нуле было прыклады парушэння беларуска-польскай мяжы мігрантамі, то бок мігранцкі крызіс беларускі бок на польскай мяжы абсалютна прыглушыў, пры тым, што ёсць адрозненне ад літоўскай мяжы. Паколькі з Літвой не ўдаецца пакуль дамовіцца, то вот гэты рычаг афіцыйна Менск выкарыстоўвае. Ну, нейкім чынам чамусьці там мігранты не актыўнічаюць, а вот там актыўнічаюць. Такія яны дзіўныя, ведаюць, дзе трэба, а дзе не трэба. Так вот, на польскай мяжы ім не даюць актыўнічаць, і гэта было, як мінімум, як падаецца, назіральнікі казалі, некалькі тыдняў. Так што таксама гэта было ўскоснае пацверджанне таго, што вось рыхтуецца нейкае рашэнне. Віталь, вядома, што Александр Лукашенко вельмі намагаўся на тое, каб хтосьці з высокіх урадоўцаў польскіх прыехалі ў Менск, прызналі яго. Прынамсі, гаварылася на ўзроўні міністраў замежных спраў, гэтая сустрэча мелася б адбыцца. Вядома, як Радослаў Сікорскі ставіцца да беларускага кіраўніка. Чаму ўсё ж такі пайшлі вось на гэтую здзелку без гэтага неабходнага прыезда Сікорскага ў Менск? Ну, як это робіцца ў перамовах, робятся нейкие заявы, прощупываются, что называется, глеба, нейкие, то, что называется подлога, да, и то, что называется столь, низ и верх по требованию. И, напевно, ну, просто 1, 2, 3 разы Лукашенко вслых намекал, белорусские дипломаты говорили открыто. Ну, польский бок, официально Варшава, видать, однозначно сказала... Воскресенский неодноразово. Николи на это не пойдем.
отказали, и Менск подумал, ну, слухайте, калі ідзе уже под ціскам Америки, калі ідзе уже до вызвалення всіх палітвязняў, то это называется, ну, трэба паспець нешта выручыць за пачобыта. А то, калі просто Кол паставіць пытанне і вызваляць всіх, то мы за его нічога ад палякаў увогуле не атрымаем. Атрымаць хоць гэта. А атрымаць візіт не ўдалося пакуль ні ад Літвы, ні ад Польшы. Тут яны уперліся, тут яны разумеюць, што это будзе не ўспрынята ні то, што мы называем Брюсселем, ні уласнай грамадскай думкай, якая вельмі негатыўная да беларускага рэжыма, а в Польшы, на жаль, і ввогуле да беларусаў мы ведаем это сацыялагічныя пытанні. Пасля вайны это все пагоршылася вельмі істотна. І ісці на саступкі вось такому рэжыму, прысылаць свайго, ну, нейкага афіцыйнага высокага прадстаўніка, гэта в пэўным сэнсе палітычны удар, калі не казаць горш. Так што далі палякі, відаць, зразумець, што этого ніколі не будзе, і прыйшлось Менску пагаджацца на тое, што ёсць. Так, Дональд Туск адзначыў, што 2 гады доўжылася гэтая гульня. Чаму ўсё ж такі так доўга Лукашенка утрымліваў і не ішоў на ніякія саступкі, і толькі вось цяпер зразумеў, што час хоць нешта атрымаць? Ну, вось недзе па тых прычынах, што мы абмяркоўваем, што высвятляліся пазіцыі бакоў, максімум, мінімум, кожны з бакоў хацеў дасягнуць некага максімума. Вось, і выглядае, што, ну, як звычайна бывае, удалося недзе дамовіцца пасярэдзіне, хаця, мне здаецца, эта сярэдзіна все-таки больш на польскім баку. В тым сэнсе, што, ну, не пайшлі сапраўды на візіт, который афіцыйны Менск хацеў, не пайшлі ні на якае прызнанне, не пайшлі ні на якае, ну, скажем так, скасаванне ці памяншэнне санкцыяў. То, што, в прынцыпе, Польша не магла пайсці, паколькі ёсць агульная палітыка Брюсселя, хаця вось у Літве зараз ідуць, ведаеце, абмен меркаваннямі, там больш такая, па беларускай тэме больш такая неадназначная палітычная барацьба внутры літоўскага кіраўніцтва. Адны гавораць, што трэба ісці на нейкія перамовы з Беларусю, нават уже мы прызначылі чалавека, другія палітыкі гавораць, што нет, это будзе памылкай. Вось, наколькі я разумею, паправце мяне, калі не маю рацыю, ведаючы польскую палітыку, тут такіх істотных галасоў, но акрамя нейкіх маргінальных, за дыялог з Беларусю няма. Жыгаш Браўн, напрыклад. Так, вот это я и кажу, что кроме этих маргинальных, которые не выходят ни в основную оппозицию, то есть ни ПИС, ни коалиция, две основные политические силы Польши не поднимают пытания, что вот треба с Беларусью идти на некий диалог. Так что застаецца про это казать только такому неистотному политику, но на агульном фоне, как Жыгашу Браўну, и это его ниша. Так что в этом сенсе Менску ніяк не удалося вот разломать гэтую стену непрыняцця Александра Лукашэнкі і непрыняцця менскага рэжыму. І прыйшлося аддаваць пачобыта, ну, за меншае, за некалькі там шпіёнаў, полушпіёнаў, прытым, магчыма, расійскіх, магчыма, беларускіх, кажу, прозвішча гэта мы яшчэ даведаемся. Таксама Джон Кол пасля перамоваў у Менску заявіў, што ягоная каманда здолела забяспечыць вызваленне 3 палякаў і 2 малдаванаў. Падзякі прагучалі ад высокіх польскіх чыноўнікаў. Давайте паслухаем. Гэты гістарычны вынік стаў магчымым дзякуючы лідарству Трампа і яго каманды, а таксама шчыльнаму ўзаемадзеянню з некалькімі надзейнымі партнёрамі. Мы дзякуем Польшчы, Малдове і Румыніі за іхную бясцэнную падтрымку ў гэтых намаганнях, а таксама за гатовасць прэзідэнта Лукашэнкі да канструктыўнага ўзаемадзеяння са Злучанымі Штатамі. Пад кіраўніцтвам прэзідэнта Трампа Амерыка падтрымлівае сваіх саюзнікаў і дабіваецца дыпламатычных перамог, якіх ніхто іншы не можа дасягнуць. Абмен на польска-беларускай мяжы – гэта фінал 2-гадовай складанай дыпламатычнай гульні, поўнай драматычных сюжэтных паваротаў. Гэта атрымалася дзякуючы вялікай працы нашых службаў, дыпламатаў і пракуратуры, а таксама вялікай дапамогі амерыканскіх, румынскіх і малдаўскіх сяброў. Дзякую усім вам ад імя Анджэя Пачобута і ад майго ўласнага. Ну і калі мы кажам пра Джона Кола, здаецца, яшчэ не ўзгадалі ў нашай размове, што ён абвесціў, што праз 2-3 тыдні зноў будзе Беларусь. Так. А гэта, ну, такая прамая, скажем, і непасрэдная адзнака таго, што будуць новыя вызваленні палітвязняў. Ні разу яшчэ не было, каб Кол прыязджаў і не былі вызвалены палітвязні. І ні разу яшчэ не было, раз ён такі, ну, чалавек салідны, каб ён заявіў, што прыязджае і не прыехаў. Значыць, там ужо ёсць пэўныя дамоўленасці, і мы можам гэта чакаць, што праз 2-3 тыдні мы в нашых эфірах зноў будзем абмяркоўваць даволі значныя навіны. Ну,
памятаете, что Коул сказал, и он верит, что до конца года все будут вызволены. Мне здаецца, что гэта можа засталося таких, калі уже апошнія партии становились даволі великими колькасна по там некалькі сотняў чалавек, то засталося таких некалькі, может быть, партий альбо прыездаў, і может быть апошняя кропка будзе пастаўлена, калі Лукашенко сапраўды паедзе в США, калі Расія ему дазволіць, і там ён можа аб'явіць пра самае апошняе вызваленне, там ці да гэтага паездкі там все будуць выжаныя карацей. Ну, відавочна, што вот хочацца неяк абнадзеіць всіх нашых слухачоў, што да гэтага можа ісці. Канешне, пытанне зусім іншае, што працягваюцца рэпрэсіі ў Беларусі і саджаюць новых. Но все-таки можем сказать, что, по-першее, масштабы не такие, по-другое, можем сказать, что той же Коул американцы ставят пытанне, ну, пакуль, видать, мы не бачым таких однозначных вынікаў, что трэба спыняць і рэпрэсіі. Мінулы раз Коул сказал, что это не порядок. Я сказал Лукашенко, что вы одних вызваліце, посадите новых. Я думаю, с развіццём тых адносінаў, зачэпак, за што Лукашенко там можа ад Амерыкі прасіць, я думаю, Коул, ну, амерыканская адміністрацыя в шырокім сэнсе будзе больш настойліва ставіць пытанне не толькі вызвалення палітвязняў, але і спынення хаця бы таких, ну, скажем, масавых штодзённых рэпрэсіяў. Мне здаецца, да гэтага павінна дайсці. У нас яшчэ ёсць адна заява Джона Коула, які, выступаючы ў Варшаве, заявіў, што перамовы наконт вызвалення пачаліся яшчэ ў верасні, пасля сустрэчы прэзідэнтаў ЗША і Польшы ў Вашынгтоне, і Караль Наўроцкі тады выразна сказаў, што ён сапраўды хоча, каб Анджэя вызвалілі з Беларусі. Давайте паслухаем. Я і моя каманда працавалі больш за год, каб вызваліць зняволеных у Беларусі. На волі ўжо прыблізна 500, але кожны раз падчас перамоваў з Лукашэнкам я размаўляў наконт вашых людзей, асабліва 3 асобаў, якіх вызвалілі сёння. У Менску вельмі супраціўляліся, каб іх адпусціць. Але настаў час, калі стасункі з Лукашэнкам палепшыліся, і мы ўрэшце дазволілі гэтаму здарыцца. Прэзідэнт Польшы актыўна ўзаемадзеяў з прэзідэнтам Трампам, каб гэта адбылося. І прэзідэнт Трамп шмат разоў казаў мне: давайце даможамся вызвалення гэтага чалавека. Гэта вельмі важна для нас. Зрэшты, Джон Коул казаў падчас гэтай жа прэсавай канферэнцыі, я зацытую: «Казалі мы Лукашэнку, маеш гэтых людзях у вязніцах, і што ты з гэтага маеш? Гэта табе дапамагае, ці што? Толькі шкодзіць твоему іміджу на міжнароднай арэне». Чаму Лукашенко, вось, ці можа ён все ж таки прыслухаўся да Джона Коула вось у гэтым пытанні, ну, рытарычным пытанні і адназначным пытанні? Я памятаю, што трэба нагадаць нашым гледачам, Коул сказал яшчэ больш рэзка, што ёсць стол, за якім ёсць добрыя хлопцы, а ёсць стол, якім bad guys, кепскія хлопцы, і за гэтым столом все менш людзей. Казал ён, всяком разе так ён перадавал прэсе, што ён казаў такое Лукашэнку, што глядзі, там з Венесуэлай был такі вельмі кепскі, што з ім зараз стала, з Іранам тут вось, а тут яшчэ, калі, можа быць, скончыцца в той ці іншы бок з Іранам, відавочна ўжо амерыканская адміністрацыя Кубай хоча заняцца. І Лукашенко там з любимым Кімам застанецца адны, ну яшчэ і, конечно, Путін, но з таких дзяржаў неядзерных там сапраўды только Лукашенко. Так што гэта, ну, з аднаго боку прапанова, з другого боку гэта такі полунамёк, полупагроза, што в такой сітуацыі, калі ты працягваеш быць дыктатарам і браць новых палітзнявольных, тебе это не прыносіць ніякіх прыбыткаў ні на міжнароднай арэне, ні канкрэтна ў размове з намі. Так што я кажу, амерыканскай, ну, вот падчас уцягнутасці, вот чаму яшчэ можна сказаць, чым добра гэты трек. Ну, некаторыя его крытыкуюць, но все-таки все признаются, что галоўнае ёсць вынік, да, вызвалення палітвязняў. Але яшчэ в самом пачатку амерыканцы паводзіліся вельмі, скажем, осторожно и подкрэслілі, что мы не спрабуем там Беларусь адцягнуць ад России. Мы не спрабуем там, вось, калі пыталіся ў Коула, чаму этих людей выдварылі, ну, мы не можем на это паўплываць.
калі першыя былі, да, вызваленыя, іх прывазілі вільню, і ў колу пытались, чаму яны фактычна былі гвалтоўна вывезеныя. Ён кажа, это не то, на што мы ставім перад Мінскам, але з цягам гэтага працэсу амерыканскія патрабаванні, яны как бы растуць. Вот уже Кол запатрабаваў, каб людзей не вывазілі, і уже в апошняй партыі мы памятаем, што там только самых вядомых, як нашу калегу, да, Андрея Екатерину вывезли, а людей, ну, скажем, меньше домах покинули в Беларуси. Ну, во всяком разе, они теперь сами могут принимать решение, съехать им не было, там все-таки ситуация не самая сприяльная, контроль застается, але, во всяком разе, вот они пошли на сустрач американцам, не стали всех увозить. Тут уже далее ідзе Кол, они ставяць пытанне, а навошта вы новых берете? То бок американцы в этом сенсе наглеюць постоянно. І Анжеліка Борис ось з паведамлення ў медыа распавяла, што нібы Анджэй Пачобуту ўсё ж такі знялі абмежаванні, ён можа вярнуцца ў Беларусь, і яна запэўнівае, што ўсё ж такі гэта магчыма. Ці это яшчэ адна перамога Злучаных Штатаў, яны дабіліся, каб людзей Я думаю, тут і Польша, але мы бачым на тых здымках, вось, што там, калі браць ніжэй, што Анджэй трымае беларускі пашпарт, это, напэўна, то, што ён, ну, патрабаваў беларускі пашпарт, і, магчыма, все-таки, ну, у дадзеным выпадку польскі бок хацеў бы яго пабачыць в Варшаве, каб ён прыняў удзел нейкіх прэс-канферэнцыях, каб ён, можа быць, дал інтэрв'ю, расказаў, бо гэта той чалавек, за якога Варшава так доўга змагалася, і каб ён застаўся ў Беларусі, а там людзі вымушаны маўчаць, ну, гэта не то, что хотелось бы польским политикам. Польским политикам зараз, ну, это нормальная объективная реакция, скажем, объективная мета. Хочется с Анджэя Пачобута, ну, максимально, ну, ужыву такое слово, выціснуць найбольш, ну, скажем, інтарэса, як пасведчанне вот іхняй перамогі, сведчанне гэтага. І это сапраўды нармальна, каб ён тут расказаў, каб ён тут паведаміў, у тым ліку пра умовы, а потым, ну, уж я не ведаю, дарэчы, ад таго залежыць, што ён тут нагаворыць, ці дадуць ему вярнуцца ў Беларусь. Это таксама такі фактор, который беларускія ўлады могуць сказаць, што, ну, не, мы его назад не впустим. Тут, як бы, во всяком разе, то, што ён выказал такое ожидание, и то, что у него есть паспорт, дае подставы нам мерковать, что, магчыма, ему сказали, не, захочешь, вернешься, беларускія ўлады. Паколькі менавіта ён той чалавек, які відавочна гэтае пытанне ставіў. І это першыя словы, які ён сказаў падчас сустрэчы з Тускам, это то, што ён казаў, седзячы за кратамі, пра што паведамляла нам Анжеліка Борис. Віталь, на твой погляд, як будуць выбудоўвацца стасункі паміж Менскам і Варшавай пасля вызвалення Анджэя Пачобута, і прынамсі, ці не узнавіцца вось гэты мігранцкі крызіс наноў пасля вось гэтай цішыні, якая папярэднічала вызваленню? Ну, думаю, гэта все магчыма, але это самый, ну, неверагодны з пункту гледжання, нелагічны варыянт. Нелагічны з пункту гледжання і Менскую Варшавы. Нет, чаму? Для чаго было столькі намаганняў прыкладаць, столькі всяго перамоваў весці, каб нейкім чынам палепшыць, нейкім чынам там адкрыць адзін пераход, спыніць мігранцкі крызіс. Можа, цягнікі пойдуць? Я пералічваю плюсы і для тых бакоў. І зараз, каб все зноў пайшло в растапырку шэнт разваліць, все гэтыя вынікі, ну, фактычна нават, можна сказаць, апошніх амаль 2 гадоў всякіх вось такіх перамоваў і спробаў. Ну, то бок, мы можем адлічваць ад адкрыцця пераходу, ну, як мінімум там, з мінулага года, калі сітуацыя змянілася на тое, што было заўсёды з 2020 года адназначна негатыўнае пагаршэнне. Пасля там 25 года гэта ўжо была сітуацыя неадназначная. Былі крокі туды-сюды, але ва всякім разе ўжо такія-то крокі палепшэння было. І навошта зараз, тым больш, калі вынік гэтага палепшэння стала вызваленне Пачобута, ну, зараз ні Менску, ні Варшаве не трэба зноў занага, скажем, пасварыцца, няма ў гэтым ніякага сэнсу. Наадварот, напэўна, будзе шукацца нейкая спроба. Тым больш кажу, всякія геапалітычныя рэчы, но Лукашенко явно шукае магчымасць свайго новага статусу і выжывання пасля заканчэння расійска-украінскай вайны. А тое, што зараз адбываецца ў Расіі і нейкія
ну, умовно скажем, поразы России на фронте, и то, что горять там ихние городы целые уже от удара украинцев, и то, что внутри начинается некая там, то одна с 20 миллионами Боня Виктория выступить, то другие выйдя интервью дать, то бок начинаются некие шевеления, начинаются некие процессы. Врушняк. Часткова они, конечно, контролююцца уладай, як тая ж умоўна Боня, напэўна, наўрад ці там такую самастойнасць праяўляе, але улада вырашае, што можа быць даць выпусціць пар, паколькі яна бачыць падзенне рэйтынгу Пуціна, падзенне рэйтынгу вайны, жаданне да замірэння, якое расце з расійскім грамадствам. Карацей, Лукашенко са сваім этим палітычным чуццём, як кажуць, это самае такое унікальная палітычная жывёліна, вось, ён это адчувае, можа быць, нават раней за рускіх. Ён это адчувае, што там будуць перамены. І не в бок стабільнасці, і не в бок поспехаў. І ён думае, як пасля гэтага, пасля таго, што пачнецца ў Расіі і вакол расійска-украінскага патэнцыйнага замірення, якая его будзе роля. И тут уже вчепиться в Захад, ну, спочатку, перш за все, в Америку, але в ожидании в Европу, это для его вельми важный крок. Европа пакуль не реагуе. Но акрамя вот суседзяў, у якіх ёсць канкрэтныя інтарэсы. Межа, палітвязні, умоўны Брюссель, там умоўная Францыя і Германія не реагуюць, бо няма ніякіх зачэпак. Но ён спадзяецца. Это я кажу про то, як будзе ягоная палітыка бліжэйшы час. Яна будзе вось такая спроба нейкім чынам аднавіць шматвектарнасць, але пры гэтым нічога не пайсці на внутры беларускія нейкія саступкі. Я ўжо не кажу там пра свабодныя выбары і дэмакратыю. Этого ніколі не будзе пры Лукашэнку. А хаця б нават на тыя саступкі, якія патрабуюць спыніць там новых палітвязняў, ён будзе вельмі неахвотна ісці, но будзе даваць там дадзеныя его дыпламаты, што вот у нас зменшылася. Хаця афіцыйна не ўвогуле прызнаюць, што у нас няма палітвязняў, но неофициально, конечно, будут сказать, вот глядите, мы ж зменшили, мы вот повызволяли. Карацей, в гэтым накірунку таму можна ставіць на тое, што вот працэсы нейкай такой гульні, заігрывання з Захадам у Лукашэнкі пакуль будуць працягвацца. Не в его интересах зараз зноў разрубаць, як там 21 годзе ствараць мігранцкі крызіс. Вот все можа здарыцца, што зноў все абламаецца, но гэта был бы вельмі невыгадны развіццё падзею як для яго, як і для беларускіх суседзяў. Вельмі часта, Віталь, твае прагнозы сапраўды ажыццяўляюцца, так што паглядзім, як будзе развівацца сітуацыя. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік, быў госцем нашага эфіру. Но мы нагадаем, что Анджей Пачобут один з самых ярких сімвалаў антырэжымнага супраціву Беларусі. Ягонае зняволенне выклікала рэзананс у Еўропе і робіць яго адным з ключавых фігураў сучаснай барацьбы за свабоду слова ў краіне. Палітвязень, якога Польша і міжнародная супольнасць усе гэтыя 5 гадоў патрабавалі вызваліць без дадатковых умоваў. Анджей Пачобут – вядомы журналіст і прадстаўнік польскай меншасці ў Беларусі. Ягоная гісторыя сталася адным з сімвалаў рэпрэсіяў рэжыму Александра Лукашэнкі. Анджей Пачобут працаваў у шэрагу незалежных беларускіх газетаў і быў карэспандэнтам буйнога польскага выдання «Газета Выборча». Пачобут жыў у горадні і асвятляў жыццё рэгіёну, адначасова выкрываючы сістэмныя парушэнні правоў чалавека. У сваіх матэрыялах ён пісаў пра антыпольскую палітыку Менску, фальсіфікаваную гістарычную рыторыку і наступствы аўтарытарнай мадэлі, што умацоўвалася Лукашэнкам. У сакавіку 2021 года сілавікі ўварваліся ў кватэру журналіста, канфіскавалі тэхніку і кнігі, а самога Пачобута затрымалі. У 2023 яго засудзілі на 8 гадоў пазбаўлення волі ва ўмовах узмоцненага рэжыму, нібыта за распальванне варожасці і заклікі да дзеянняў, скіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы Рэспублікі Беларусь. Праваабаронцы назвалі прысуд палітычна матываваным. Пачобута скіравалі ў наваполацкую калонію нумар 1. Стан здароўя журналіста ў зняволенні рэзка пагоршыўся. Ён мае гіпертэнзію, арытмію, праблемы са зрокам. Для Варшавы вызваленне Пачобута зрабілася адным з прыярытэтаў. Польскі сенат у 2024 годзе адзінагалосна запатрабаваў спыніць пераслед журналіста. Краіна нават закрыла памежны пераход Баброўнікі, заяўляючы, што не адкрые яго да таго часу, пакуль Пачобут не выйдзе на волю. Летась у кастрычніку Еўрапейскі парламент прысудзіў Пачобуту прэмію імя Сахарова за свабоду думкі, адну з самых прэстыжных узнагародаў у галіне правоў чалавека. А ў лістападзе прэзідэнт Польшчы Караль Наўроцкі завочна ўзнагародзіў Пачобута найвышэйшай адзнакай краіны – ордэнам Белага Арла.
У нашай студыі ўжо з'явіўся музыка, лідар гурта «Дзецюкі» і сябра Анджэя Пачобута Алесь Дзянісаў. Алесь, добры дзень і, напэўна, сапраўды добрыя навіны. Як гэтую навіну асабіста ты сустрэў? Ну, добрый дзень ўсім. Па-першае, калі выходзіць чалавек з турмы, з-за кратаў, гэта ўжо радасць. І таму з гэтага пункту гледжання, з аднаго боку, Анджэй Пачобут — гэта чарговы чалавек, які не павінен сядзець за кратамі і павінен быў уже даўно выйсці, але быў нейкі гандаль, мы яшчэ не ведаем, што там выгандлівалі сабе ўлады нашай радзімы. А з іншага боку, так, заўсёды больш радуюся, ну, как не то, што больш, ну, просто эмацыйна больш праяўляю, скажем так, тое, што калі выходзіць чалавек, якога ведаю, Анджэя ведаю ўжо даволі даўно, і таму асабіста для мяне таксама нейкая радасць вялікая за то, што ён выйшаў, і дзякуй, што жывы. Таксама пабачылі і першы фотаздымак пасля вызвалення і паказвалі ў нашым эфіры. Усё ж такі, калі ты яго ведаў, наколькі змянілі гэтыя 5 гадоў узняволення? Не трэба ведаць чалавека, каб убачыць розніцу. Я бачу пасля яго першай адсіткі, як ён схуднеў, але цяпер, ну, это просто какой-то кошмар, это просто Освенцим. Толькі пераступіўшы польскую зямлю, Анджэй Пачобут заявіў прэм'еру Дональду Туску, што гатовы быў бы вярнуцца ў Беларусь. Ведаючы Анджэя шмат гадоў, ці можна яго назваць сапраўдным беларускім патрыётам? Ну, не толькі беларускім, яшчэ і гарадзенскім, і польскім патрыётам, таму што ён усе апошнія гады там сябе пазіцыянаваў як паляка Беларусі, і ён быў адным з актыўных, ну, скажем так, сяброў і звёнска палякаў на Беларусі ў нас у Гродні. Ён быў журналістам, польскім журналістам, ён пісаў у асноўным для польскіх нейкіх медыа. Але, ну, просто што тут сказаць? Это то, што гэта вельмі знакавая, ну, яшчэ раз паўторюся, яшчэ вельмі знакавая фігура, як тут нават не трэба падзяляць на паляк ён ці беларус, ну, якая розніца? Як мы не падзяляем касцюшку, то тое ж самае Пачобут, ён наш, беларускі, гарадзенскі, але пры гэтым і, конечно, польскі. Ну, бо беларуская прапаганда намагаецца зрабіць з Пачобута ледь там не польскага шпіёна, ведаеш, у такім сэнсе. Беларуская прапаганда, на жаль, робіць увогуле з усіх палякаў, акрамя тых, хто там, скажем так, шчыра і актыўна служыць рэжыму. Усе астатнія палякі як бы ворагі, да і Польша, паглядзіце па той рыторыкі, якая ідзе ўжо не першы год, што, ну, Польша як бы выбрана галоўным ворагам. Што дзіўна з улікам таго, што велізарная колькасць палякаў жыве, ну, у Беларусі, на гарадзеншчыне. Сапраўды, Анджэй Пачобут вельмі любіў горадню і любіць. Напэўна, першае, што ён спытаў, ці можа вярнуцца на радзіму, там засталася ягоная сям'я. Як ты ацэньваеш, ці ўсё ж такі ён абярэ шлях вярнуцца на Беларусь, але быць пад беспрапыннай увагай спецслужбаў, міліцыі, не мець магчымасці пісаць і казаць пра тое, што для яго важна? Ну, мы ведаем усе то, што людзі, якія хочуць неяк, ну, скажем так, актыўна ўдзельнічаць у грамадскай палітычнай дзейнасці, яны не змогуць гэта зрабіць у Беларусі. Таму з гэтага пункту гледжання, конечно же, ну, толькі ў Польшы ці ў іншай краіне Еўразвязу, я ўпэўнены, што Анджэй, калі не атрымаецца вернуцца ў Гародня, просто навошта? Яго могуць пасадзіць як і Статкевіча яшчэ раз. Ну, штосьці падобнае можна просто чакаць у кожны момант. Мы ж павінны зразумець, што, ну, как, мы ўсе разумеем, што выпускаюць, садзяць, пакуль што гэтыя арэлі дзейнічаюць, таму я не ведаю, што рабіць Анджэю Пачобуту у Гародні, акрамя таго, што мы ўсе гарадзенцы хочам вернуцца ў Гародню. Вось і ўсё. Вельмі доўгі час у самых розных польскіх гарадах праходзілі акцыі падтрымання і акцыі з патрабаваннямі аб вызваленні Анджэя Пачобута. Мы бачылі ў Варшаве, у метро, на галоўных плошчах ягоныя вялізныя партрэты. Па тваім адчуванням, грамадства ў Польшы больш даведалася пра праблемы ў Беларусі праз асобу Пачобута, так ці інакш? Ну, напэўна, але пры гэтым, я думаю, што зразумела, што іх цікавяць больш
ну скажем так, гісторыі, лёсы з аднаго боку, лёсы менавіта той польскай меншасці, якая жыве ў Беларусі, а з іншага боку, я думаю, што ўсе людзі, як бы скажем так, добрай волі, напэўна, пераймаюцца за ўсіх палітзняволеных, таму што мне падаецца, што ну, акрамя таго, што ён паляк, ён просто чалавек, вось і ўсё. Алесь, вялізна дзякуй табе за гэтыя ўспаміны. Спадзяюся, што вельмі хутка табе давядзецца і ты будзеш вельмі рады асабістай сустрэчы з Анджэем Пачобутам. Чакаем на гэтую сустрэчу і мы. Спадарства нагадаю, што Алесь Денісаў, сябра Анджэя Пачобута, музыка і лідар гурта «Дзецюкі» быў у нашай студыі. Ну а пакуль яшчэ адно меркаванне. Падчас адмысловай прэс-канферэнцыі ў Варшаве міністр замежных справаў Радослаў Сікорскі назваў вызваленне Анджэя Пачобута прыкладам выдатнага польска-амерыканскага звязу. Прапаную паслухаць. Дзякуй вам, амбасадар. Дзякуй вам, ЗША. Ну, вось такая падзяка, в прынцыпе, якая прагучала і з боку прэзідэнта Польшы Кароля Наўроцкага. Зрэшты, лёс Анджэя Пачобута абмяркоўваўся у тым ліку паміж прэзідэнтам гэтай краіны і Дональдам Трампам у Вашынгтоне. Пакуль жа давайте яшчэ паслухаем адно меркаванне, калі ласка, вашай увазе. Andrzej Poczobut nie jest jedynym. Анджэй Пачобут не адзіны вызвалены паляк, але ўсе мы ведаем, што ён сімвал прыхільнасці да польскасці, а таксама свабоды медыяў і журналістаў. Гэта доказ адзінства і дзейнасці польскіх інстытутаў у абароне прадстаўнікоў польскай меншасці ў Беларусі. Гэтыя справы ў сферы інтарэсаў усіх палітычных сілаў у Польшчы. Мне здаецца, што гэта дзень, у які ўсе палякі, усе польскія патрыёты павінны радавацца гэтаму поспеху. Гэта таксама доказ таго, што паслядоўныя дзеянні міжнароднай супольнасці у гэтым выпадку пад кіраўніцтвам Злучаных Штатаў прыносяць вынікі. Польшча будзе працягваць супольныя намаганні дзеля вызвалення ўсіх палітычных вязняў. Михал Кацевич, публицист, журналист, с нами на видеосуязи. Добрый день, Михал. Коли ласка, конечно же, хотел бы начать от особистой реакции польских журналистов на вызволение Анджея Пачобута. Ну, конечно, добрый день. Конечно, мы очень радуемся. Да, это очень счастливый день, потому что долго ждали такого момента, когда Анджей Пачобут будет на свободе, и наконец дождались. Так что это все просто супер, и я сам лично тоже не могу дождаться момента, когда с ним встречусь. Я, как понимаю, сейчас он там очень интенсивно будет занят и разными интервью, и разговорами со СМИ, и с людьми из польских властей, политиками и так далее. Так что тут, наверное, очередь будет длинная, но все равно очень счастливый момент, и это, что можно на сегодняшний день сказать просто. Таксама вельмі адметна, што гэта здзелка не была выключна беларускіх палітвязняў на, напрыклад, беларускіх і расійскіх шпіёнаў. Удзельнічала таксама Румынія і Малдова. Палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў ўжо выказаў сваё меркаванне, чаму так магло быць. Міхал, а што думаеш ты, чаму фігуруюць гэтыя краіны яшчэ? Ну, я думаю, что сам по себе сам обмен людей на людей – это одна часть этой сделки, а вторая часть этой сделки – это то, чего мы не знаем, а что, возможно, увидим, возможно, не увидим в будущем. Это я говорю про разные более политические, экономические договоренности. Что касается самих людей, которых обменили, тут надо тоже подчеркнуть, что это было при участии Молдовы, при участии Румынии и при участии Украины, потому что человек, которого освободили из польской тюрьмы, один из этих людей, это российский археолог, он был задержан в Польше по требованию украинских властей и украинской судебной системы. Так что тут, наверное,
даже я думаю, что 100% были переговоры с Киевом, переговоры с украинскими прокурорами, чтобы они согласились на такую сделку. Тем не менее, очень большая специальная операция между разными странами с участием разных дипломатов, разных спецслужб. Так что это очень сложная операция была. А, как я раньше сказал, за этой сделкой могут тоже быть какие-то договоренности или обещания договоренности в будущем. И это касается уже более экономических и политических вопросов. Ну, можем сказать открыто, что это касается в основном возможности снятия части санкций, которыми для Беларуси, которые сейчас есть, а в основном европейских санкций. Потому что если США может как бы снять свои санкции, но американские санкции очень мало, так бы сказал, их значение для Беларуси не такие большие. Тут в основном касается это европейских санкций, а снятие их невозможно без участия Польши и Литвы, потому что это соседские страны, через которые возможно будет или был и возможно будет транзит белорусских товаров и товаров для Беларуси, который этот транзит сейчас запрещен по санкциям. Так что если говорить про санкции, это без участия Евросоюза, а шире, а более узко говоря, без участия Варшавы и Вильнюса невозможно вообще разговаривать. Я думаю, что если были какие-то обещания Лукашенко, что в будущем будем разговаривать про снятие санкций, но это будет процесс, это не так сразу это не случится, потому что тут есть еще другие условия, более сложные для Минска, чем только освобождение Анджея Почобута и других политвязнів. Выглядае, што гэтая частка здзелкі была без уплыву дэмакратычных сілаў Беларусі, што яны фактычна таксама па факце даведаліся пра гэтае вызваленне і чаму так адбылося? Ну, я думаю, что, во-первых, возможно, что были такие условия самого Лукашенко, чтобы не какие-то другие люди, кроме дипломатов, профессиональных дипломатов американских, европейских, не участвовали в этой сделке. И я думаю, что тут как бы ключевой был фактор возможности реального влияния. Да? К сожалению, у белорусской оппозиции, у белорусской политической диаспоры нету реального фактора такого влияния. Тут решать вопросы могут только правительства стран, которых касается этот вопрос, эта сделка. Но это в основном Польша, в основном другие страны, а прежде всего это США. Так что тут факт, что США ангажировался вообще в переговоры с Лукашенко, это уже вопрос большой геополитики и вопрос этого, какие результаты США хочет наконец-то получить. И для этих результатов, наверное, на этом этапе США не нужно участие белорусских политических оппозиционных сил, потому что это участие только бы мешало в отношениях с Лукашенко, в переговорах с Лукашенко, которые, это очевидно, это ясно, это банально, что он просто не хочет допустить до такой ситуации, чтобы дать участие в таких переговорах белорусской оппозиции, потому что одновременно это поставило бы позицию этой оппозиции на уровне просто субъекта, международного субъекта таких переговоров. Так что он не хочет этого допустить. И, наверное, на этом этапе просто в Вашингтоне он находит понимание для такого подхода. Міхал, яшчэ калі казаць вось пра працяг гэтага дыялогу, мы ўжо размаўлялі з Віталіем Цыганком, што наўрад ці Лукашенка цяпер будзе абвастраць адносіны з Варшавай. Як вы думаеце, ці сапраўды ўсё ідзе да нейкага пацяплення паміж Беларусю і Польшай? И я могу сказать, что дорога к этому еще очень далекая, потому что кроме вопроса самого Анджея Почобута,
Есть еще очень большой ряд других сложных проблем между Польшей и Белоруссией. Это вопрос границы, это вопрос до сих пор, как Беларусь ангажировалась по стороне России в агрессии против Украины и как может ангажироваться. Потом мы время от времени, а в последнее время очень часто слышим разные угрозы со стороны Беларуси. Мы видим, что Беларусь с точки зрения безопасности вошла полностью в сферу влияния России. На территории Беларуси размещаются офенсивные виды российского оружия, в том числе ядерного оружия. И это все проблемные ситуации, которые показывают, что дорога к такому отеплению еще очень далекая. И, конечно, у США тут может есть и другая точка зрения, и другой подход, потому что, возможно, тут с точки зрения Вашингтона есть разные проекты на будущее, например, проект открытия Беларуси для торговли разными товарами, в том числе белорусскими товарами, но тоже американскими товарами, нефть и так далее, при участии американских компаний. Возможно, такие проекты тут есть на будущее, но они невозможны для реализации без участия и Польши, Европы, Европейского Союза в целом и Украины. Так что если даже в Вашингтоне кто-то придумал такой проект, что можем договориться с Лукашенко и можем его вытянуть с режима санкций и начать нормальную торговлю, так это еще вопрос очень далекого будущего, и я думаю, что тут очень много сложностей и проблемных ситуаций по дороге, а главная проблемная ситуация – это позиция Кремля, это позиция Москвы, которая не хочет допустить к такой ситуации, что Беларусь будет открываться на отношения. Михаил, дзякуй вялікі за гэты аналіз. Абавязкова яшчэ працягнем сёння спадарства абмяркоўваць гэтую тэму ў студыю Белсат. Роўна 19 па Менску. Далучайцеся. З вами працавалі Віталій Бамін, Юлія Лабанова. Побачымся вечарам.